Напярэдадні, нягледзячы на затрыманні і дрэннае надвор'е, у сталіцы зноў выйшла 100 тысячаў чалавек. Сёння ж свае акцыі пратэсту праводзілі студэнты. 51-й дзень нацыянальнага супраціву. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаў Ціўчык, і цягам бліжэйшай гадзіны ў студыі Белсат падсумуем найважнейшае. У нас есть Координационный совет, который готов вести диалог. Представители других государств готовы вести диалог о мирном сложении полномочий с Александром Григорьевичем, но он почему-то считает, что выше этого, к сожалению. Хотелось бы самые мирные способы, не без насилия. Нет, я не буду платить этот штраф. Зачем? Я буду кормить людей, которые избивают мирных граждан. Наша Ніва розглядає гэта як таксама і палітычны ціск на нашу Ніву. Таму ясна, што мы ўспрымаем гэта ўсё як абсолютно абсурдную ситуацию. Как сказал один человек, что законы, если надо, то их можно не выполнять. Слезацечны газ і шумавая ракетніца былі прымененыя супраць мірных пратэстоўцаў напярэдадні ў Гомлі. Паводле меркавання Міністэрства ўнутраных справаў, цытата, пратэстоўцы не хацелі рэагаваць на патрабаванні праваахоўнікаў і зладзілі спробу радыкалізаваць пратэставыя акцыі. Увечары пасля гэтых жорсткіх падзеяў тэлеграм-канал «Нехта» выклаў новы спіс асабістых звестак сілавікоў з амаль 3000 прозвішчаў, асобнай калонкай пазначыўшы 819 супрацоўнікаў у пагонах менавіта з Гомельскай вобласці. Ужо зараз на сувязі з Гомля наша калега Ларыса Шчыракова. Ларыса, добры вечар табе. І распавядзі, што уласна адбывалася напярэдадні. Ну вось бачылі вось гэтыя кадры, як сілавікі са стрэльбамі па сутнасці хадзілі супраць мірных маніфестантаў, стралялі, што праўда, толькі ў паветра. Што адбывалася ў нядзелю, так? Менавіта. Асабіста я бачыла і чула, як яны пусцілі з гэтых ракетніц. Прыкладна 5-6 разоў яны стрэльнулі з гэтых ракетніц. І асабіста я бачыла, як яны выкарысталі гэты, нешта такое распылялі, тое, што вы ў кадрах таксама бачыце. Нешта распылялі нейкі то газ, то невядома, што яны там распылялі. Але людзі потым скардзіліся там, і такія пажылыя людзі, жанчына,
што вельмі вот вочы балелі пасля гэтага, просто ажно пякло вочы і резала вочы ад гэтага газа. І это як бы пратэст насамрэч был даволі хуткі. Вот былі два ачага, які вы зараз паказваеце. Адзін з боку з аднаго боку савецкай, потым пратэстоўцы, вот тое, што мы зараз бачым, яны перайшлі да цырка, і там такое было спачатку маўклівае супрацьстаянне, то бок 50 спецназаўцаў стаялі стаялі ў шэрагу насупраць пратэстоўцаў, якія стаялі ў шчэпцы. І яны, пратэстоўцы, выгуквалі усялякія лозунгі, спявалі дзяржаўны гімн Рэспублікі Беларусь, а потым ужо вось гэтыя амапаўцы, яны пайшлі ў наступ і пачалі затрымліваць. Ну, і уже каля цырка яны затрымалі каля 10 чалавек, но это то, што я бачыла. Ларыса, ты кажаш, што вось былі напярэдадні затрыманні ў Гомлі, а што з судамі? Вось, ці гэтых людзей адпускалі, ці іх потым судзілі? Не, амаль нікога не адпусцілі. Там вот літаральна некалькі чалавек паведамлялі, што іх чамусьці, да іх вялікага здзіўлення, іх адпусцілі. Там кагосьці з пратаколам, кагосьці без. Но это літаральна пару чалавек. Агулам было затрымана 34 чалавекі учора. І прыкладна 20 чалавек сёння ўжо судзілі. Гэта быў цэнтральны раён, суд цэнтральнага раёну, суд чыгуначнага раёну, суд Новабелецкага раёну. Максімальна далі Дмітрыю Вашкову, які быў у камандзе Святланы Ціхановскай «Краіна для жыцця». Яму максімальна далі 20 сутак і прысудзілі яшчэ адсіжваць 7 сутак, які ён не адседзеў падчас першага адміністрацыйнага арышту. Яго затрымлівалі перад выбарамі. Гэта максімальна. Потым яшчэ было 14 сутак Сняжкоў, такі ёсць, Герман Сняжкоў атрымал 14. Усе астатнія прыкладна атрымалі 10 сутак. Вот это такі стандартная такая лічба, і амаль усім давалі 10 сутак. Адзінае, што немагчыма, адзінае, што жанчыны адной далі 5 сутак, другой далі 7 сутак, жанчынам крыху менш, але ўсім мужчынам прыкладна па 10 сутак давалі. Штрафа было вельмі мала, толькі 2 штрафы, 20 базовых. А так, конечно, тренд суткі. Дзякуй вялікі за гэтае сведчанне. На сувязі была Ларыса Шчыракова з Гомля. Нагадаю, што там напярэдадні сілавікі паводзілі сябе вельмі жорстка, стралялі ў паветра, прымянялі слезацечны газ. І вось мы таксама запыталі у жыхароў Гомля, ці ўвогуле дапушчальная такая сітуацыя, калі супраць мірных грамадзянаў ужываюцца газ ды гранаты. Это неоправданно, и мне очень жаль, что такое происходит. Это вызывает просто бурю негативных эмоций у многих людей, и наблюдать за таким это просто вот очень тяжело. Лукашенко не хочет власть отдавать, вот, поэтому и силу применяет. Подавить, чтобы запугать, не выходили. Это ужасно. Так делать нельзя. 100%. Какие бы они ни были. Они же ни на кого не набрасывались, правда? Нет, газ, и это ужасно. Конечно, оправдано, потому что люди, которые бегают и стараются для страны сделать то, что раньше сделали Советским Союзом, мы за Лукашенко, за стабильность, за то, чтобы процветала Беларусь. Вот что я хочу сказать. Правильно делает ОМОН. А что остается делать, когда они с других стран приехали и стараются развалить Беларусь? Применение силы однозначно оно не обосновано. Однозначно не обосновано. А почему это все происходит? Вы знаете, у меня даже нет логического объяснения. Люди себя не ведут настолько, чтобы использовать спецсредства. Нет, в принципе, это никогда не оправдано. Особенно в нашем случае, потому что люди мирно протестуют, и как бы это ужасно. Это мирные люди, они же не представляют никакой опасности ни для милиции, ни для кого, ни для общественности.
для чего тогда? Этого делать нельзя. Нельзя. Просто их можно, говорится, убедить. Просто есть же громкоговорящая связь. Предупредить, сказать, нормальное. Когда идет шествие, не вызывают никакой опасности, ни урона не наносят городу и государству. То, конечно, слезоточивый газ, там применять шумовые и бить дубинками, это, конечно, нельзя. Галоўнага рэдактара нашай Нівы Ягора Марціновіча пакаралі штрафам у 405 рублёў, нібыта за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі 11 жніўня. Рашэнне вынесла суддзя Заводскага раёну Менску Алена Някрасава. Уначы 11 жніўня людзі з аўтаматамі выцягнулі з машыны галоўнага рэдактара нашай Нівы Ягора Марціновіча. Праігнараваўшы ягонае службовае пасведчанне, спецназаўцы збілі галоўнага рэдактара, кінулі ў аўтазак і на 1,5 сотняў пакінулі за кратамі. Сілавікоў ніхто гэтак і не пакараў. А ўжо зараз на сувязі з намі сам Ягор Марціновіч. Спадар Ягор, добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Ягор, хацеў бы, каб мы ўзгадалі вось тыя падзеі 11 жніўня, калі вас так гвалтоўна затрымоўвалі. У некалькіх словах, як гэта было? Так атрымалася, што якраз такі ў той вечар, у адрозненне ад шмат якіх іншых дзён, я мінімальна прысутнічаў на акцыях пратэсту, таму што ўвечар таго дня падстрэлілі нашу журналістку Наталью Лубневскую, я суправаджаў яе ў бальніцы і вызваліўся толькі ўвечары, і вось ужо пад'язджаў на Пушкінскую паглядзець, што там адбылося. Наколькі я разумеў, там пратэсты ўжо амаль скончыліся. І вось, да, у двары раптово я 1-2 блокпасты праехаў на машыне, аднак на трэцім мяне спыніў чалавек з аўтаматам, запатрабаваў, каб я выйшаў з машыны і пацягнуў у аўтазак. Машына так і заставалася стаяць адкрытая, з апушчаным шклом, з ключом уставленым унутры, проста стаяць пасярод дарогі. І вось, да, атрымалася, што спачатку там з аднаго аўтазака перакінулі ў іншы, пасля адвезлі ў Заводскае Раус, дзе я разам з іншымі дзесяткамі затрыманых праляжаў ноч проста на асфальце ў траве у дворыку міліцыі, і пасля нас адвезлі ў аўтазаку ў Жодзіна, дзе я правёў яшчэ адну ноч. І ўвесь гэты час, вось час затрымання, час транспарціроўкі, гэта сістэматычныя удары як мне, так і іншым затрыманым, дубінкамі, нагамі, проста вось куды прыляціць. Спадар Ягор, а ці яны неяк увогуле тлумачылі сваю агрэсію? Таксама я чытаў, што калі вас ужо адпускалі, вам сказалі, што калі вы не будзеце нікому распавядаць пра акалічнасці затрымання, то справу закрыюць, а вы не згадзіліся. Ну, агрэсія такая ж нематываваная, як вось мы назіраем апошнія мінімум 50 дзён, то гэта людзі, якім складана, ці нават хутчэй сказаць, немагчыма штосьці патлумачыць. Таму стратэгія большасці людзей, у тым ліку і мяне, была ў тым, каб проста маўчаць, не звяртаць увагу на іх неадэкватныя паводзіны, проста спадзявацца на тое, што збіццё скончыцца. Што да вось гэтай размовы з кіраўніцтвам міліцыі, з прэс-сакратаркай Вольгай Чамаданавай, ну так, там я б не сказаў, што гэта была нейкая, не ведаю, прапанова з яе боку, проста я спытаў, ну, вось окей, мяне адпусцілі, што далей. Яна сказала, што яна не ведае, трэба паглядзець па сітуацыі, што рабіць з гэтым пратаколам, і, маўляў, калі гэтую гісторыю не раздзімаць, калі пра яе забыць, то, магчыма, нічога і не будзе. Ну, натуральна, я сказаў, што немагчыма, што калі мяне шукала 2 дні ўся краіна, сказаць, што вось я вярнуўся, дзе я быў, неважна. Ну, это просто абсурд. Сёння, калі вас судзіла Алена Някрасава ў Заводскім судзе сталіцы, падчас працэсу гэтак ніхто фізічна са сведак абвінавачання не з'явіўся. Павел Савеня, ён выступаў па відэасувязі. Там быў Константин, по-моему, Севеня, некі вельмі дзіўны чалавек, да, ён відавочна працуе ў Заводскім Раусе, ў якасці свайго месца жыхарства. Ён указаў адрес Рауса, складваецца ўражанне, што ён там жыве. У прынцыпе, ён чамусьці даваў паказанні, тлумачэнні свае у машыне, у масцы. Я папрасіў, каб ён зняў маску, ён на пару секунд зняў, пасля насунуў зноў. Натуральна, што ён не прысутнічаў пры маім затрыманні, не бачыў, ніякіх абставінаў не ведае,
просто даваў агульныя адказы пра тое, што калі затрымалі, значыцца так і было, так і павінна быць. І нягледзячы на такое блытанае сведчанне Константина Савені, суддзя Алена Някрасова вырашыла вас усё ж такі пакараць штрафам, а замест таго, каб караць тых, хто здзекваўся над вамі 11 жніўня. Дзякую. На сувязі быў галоўны рэдактар нашай Нівы спадар Ягор Марціновіч, якому сёння прысудзілі 405 рублёў штрафу, нібыта за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі, хаця насамрэч гэта яго затрымалі абсалютна беззаконна і збілі і здзекваліся, яшчэ 1,5 сотні ўтрымалі за кратамі. Між тым, за кратамі застаюцца і нашыя калегі. Гэта Яўген Меркіс з Гомля, Павел Патапаў, Алесь Любянчук і Дзяніс Ганчаренко, якіх затрымалі некалькі дзён таму каля ізалятара на Акрэсціна. Таксама за кратамі застаецца Алена Доўнар. Марыя Грыц атрымала сёння 40 базавых, наша калега. А вось перад Змітром Казакевічам з Віцебску пасля 5 сотняў арышту выбачыліся, сказалі, што не было складу ніякога злачынству. Але хто цяпер верне гэтыя 5 сотняў, якія чалавек правёў беспадстаўна за кратамі. Між тым, сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады Марыя Калеснікава, якая знаходзіцца у турме, даслала другі ліст сваім родным з Жодзіна. Частку ліста са зваротам да беларусаў цытуе тэлеграм-канал «Мая краіна Беларусь». Усім вялікі дзякуй за перадачы і ўвагу. Усім сябрам і беларусам гарачае прывітанне і абдымашкі. Мне вельмі прыемна і вельмі важна, што так шмат людзей пра мяне думаюць і клапоцяцца. Толькі наперад. Не здавайцеся. 51-й дзень пратэстаў у Беларусі і не спыняюцца студэнцкія акцыі пратэсту. У Менску падтрымаць аднакурсніц, якіх судзяць за ўдзел у мітынгах, выйшлі навучэнцы факультэтаў журналістыкі і філасофіі Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Масавыя маршы ладзілі сёння студэнты сталічных эканамічнага і лінгвістычнага універсітэтаў. У Беларускім дзяржаўным медычным універсітэце прайшла акцыя салідарнасці са студэнтамі, якіх раніцай выклікалі ў рэктарат за ўдзел у вулічных маршах. Але актыўна паказваюць сваю грамадзянскую пазіцыю не толькі студэнты, але сёлета таксама і выкладчыкі. У прыватнасці выкладчыкі механіка-матэматычнага факультэту БДУ выступілі з асуджэннем гвалту, хлусні і фальсіфікацыі выбараў. Давайте разам паглядзім іхны супольны відэазварот. Математика – точная наука. Она дает нам много способов отличать ложь от истины, находить оптимальные решения, анализировать, доказывать свои утверждения, делать правильные выводы. Это то, чему мы учим своих студентов. Любовь к математике обостряет чувство справедливости. Мы, как и наши студенты, не можем мириться с тем напором беззакония и лжи, который обрушился на нас в последнее время. Мы поддерживаем их стремление быть честными, желание высказать свою позицию и отстоять право называть белое белым, а красное красным. Для любого думающего человека очевидно, что процент явки на отдельно взятом избирательном участке не может быть больше 100. Метод официального подсчета людей на митинге не может зависеть от цвета флагов. Сотни тысяч людей на улице – это слишком много, чтобы можно было их не заметить и не услышать. Падмануць выбаршчыка не складана, але вельмі складана падмануць законы матэматычнай статыстыкі. Официальные результаты выборов бездоказательны и не отражают реальную картину распределения голосов. Резиновые пули и дубинки доказательствами не являются. 80% подделать, сфальсифицировать нельзя. Это, извините меня, слабое утешение тем, кому плюнули в лицо вот такими вот прозрачными и честными выборами. Поставить знак равенства между правдой и силой не получится. Правда на стороне тех, кто защищает свой выбор. А у власти есть только сила, которая без правды превращается в насилие. Не поднимать руку на женщину – это аксиома.
Не бить лежащего, беззащитного человека – это аксиома. Закон должен работать для всех одинаково. Это аксиома. Невозможно учить студентов быть честными, когда ежедневно у них на глазах государство обесценивает это качество. Мы учим находить правильный ответ, а не подгонять его под желаемые результаты. Мы учим, что противоречие – это повод искать ошибку, а не повод искать виноватого. Учим искать решения своим умом, а не списывать их у соседа. Мы стаміліся адчувати себе дурнями. Калі при кожнай спробе отстоять свои правы и свободы, мы чуем у отказ фразу «Ну вы же понимаете». Все, что мы сейчас понимаем, это тот факт, что свой экзамен на честность действующая власть провалила. Наш факультет выпустил огромное количество замечательных выпускников, ученых с мировым именем, бизнесменов, замечательных айтишников, банкиров. И мы очень надеемся, что в будущем у нас еще будут такие замечательные ученики. Умные, талантливые и честные. Сейчас тысячи людей оказались перед сложным выбором. Либо жить в страхе и лжи, либо покинуть свою родину. И если мы хотим другого будущего, то мы просто не имеем права молчать. Мы против лжи, насилия и беззакония. Сёлета людзі абсалютна розных прафесіяў з абсалютна розных працоўных калектываў, супольнасцяў не баяцца выказваць праўду, не баяцца казаць тое, што яны думаюць, не баяцца быць сапраўднымі свядомымі грамадзянамі Беларусі. І вось беларуская чэмпіёнка, двойчы срэбная і бронзавая медалістка алімпіядаў Александра Герасименя выставіла на продаж сваю спартовую форму, у якой рэпрэзентавала Беларусь на спаборніцтвах у Рыа-дэ-Жанэйра ў 2016 годзе. Усе сродкі яна абяцае перадаць у беларускі фонд спартовай салідарнасці, які дапамагае беларускім атлетам пацярпелым у выніку рэпрэсіяў. За паўдня лот набраў 39 ставак і дасягнуў $1000 на адной з найбуйнейшых у свеце гандлёвых інтэрнэт-пляцовак. За права набыць змагаюцца каля 3 дзясяткаў асобаў. Напярэдадні гэтай падзеі наш спартовы аглядальнік Дмітрый Суханович запісаў інтэрв'ю з Александрай Герасименей. Александра, добрый день. Дякую, что погодились на интервью. И знаю, что вы пришли сюда из поликлиники. Успокойте нас. Нет, все хорошо. Ну, я уже как бывший спортсмен, поэтому, естественно, обслуживаюсь в обычной поликлинике. Як на вас паўплывалі падзеі апошнім часам у нашай краіне, які адбыліся, скажем так, пасля 9 жніўня? Я думаю, многие, не многие, все ощутили на себе те последствия, которые прошли после выборов. И те, кто не согласен, те, кто не согласен с политикой государства, они ощутили очень сильное давление и, скажем, определенный прессинг. Ну, асабіста на вас як гэта паўплывала? В данном случае у меня есть проблемы, скажем так, с моей школой. Мне пока не дали ответ по аренде в нескольких школах, и я в ожидании. Вы сейчас делаете плохо не мне. Конечно, я переживаю, я беспокоюсь, но я переживаю за тех детей, которые записывались, у которых горят глаза, те, которые, возможно, в будущем станут чемпионами, и у них просто нет возможности сейчас заниматься. Они лишены возможности заниматься со своим тренером, они лишены возможности проводить со мной мастер-классы, они лишены возможности участвовать в соревнованиях. То есть получается, что наше государство не запрещает, а лишает возможности детям заниматься физической культурой и развиваться в этом направлении. Ну, вось калі вы ставілі свой подпіс под лістом, там, дзе было 300 калісьці, ўжо больш за 600 спартоўцаў, вы думалі, што такі ціск на вас будзе, ці ўсё ж такі вы разлічвалі, што на вашы рэгаліі паглядзяць, і тым не менш усё застанецца як ёсць? Конечно же, я готовилась к худшему. Безусловно, я понимала, что просто так это с рук мне не сойдет, условно сказать. Но, как мы видим, это все так и оказалось. Поэтому худшие ожидания, они, к сожалению, оправдались. Что вы можете сказать про марш, якія
праходзяць у нас кожны тыдзень. Па нядзелям гуляюць усе, па суботам дзяўчынкі, жанчынкі. Як вы да гэта ставіцеся? Это очень положительно. Честно говоря, я вообще после всех событий, которые у нас происходили, я говорила о том, что меня не было в стране, когда случились вот эти страшные события, когда были избиения, когда были изнасилования, ну, все то, что происходило. И когда я видела, что после вот этого всего, вот после вот этой вот черноты, люди выходили на марши, продолжали выходить, бьют, они все равно выходят, и абсолютно мирно, взаимоуважением. Ну, мы даже могли наблюдать, что после маршев даже не было никаких последствий, скажем, и случаев, когда там убираться надо было, и какого-то разгрома. Честно говоря, мне это так вот прям ложилось на душу, и я, когда сама впервые присоединилась, я почувствовала вот эту энергетику людей, я почувствовала вот этот вот взаимоподдержку, взаимопомощь. Я вообще не видела ни грамма агрессии. И я вообще не понимаю, как можно так не любить людей, чтобы вот это вот праздник, ну, конечно, это не назовешь праздник, но, честно говоря, находясь вот в этом компании, я бы сказала, среди народа, я чувствовала себя не хуже, чем на Олимпийских играх. Ну, вось для кагосьці свята было не так даўно. Не ведаю, як у іншых краінах праходзіць так, што шмат натоўп людзей выходзяць, віншуюць свайго новага абранага прэзідэнта. У нас інаўгурацыя прайшла пры пустым праспекце, пустыя вуліцы, некалькі соцень чалавек запрасілі. Пракаментуеце як-небудзь? Честно говоря, хочется сказать без комментариев, потому что мне сложно сказать, как это вообще можно назвать, учитывая то, что даже не большинство, все люди, которые там присутствовали, не знали об этом. То есть тебя забрали, привезли куда-то, как оказалось, на инаугурацию. Ну, как-то очень не по-людски, во-первых. Во-вторых, тихо, скрытно, как преступники. Ну, иначе не назовешь. Кому как можно называть мероприятие, которым никто не знал, которое прошлось в каком-то закрытом помещении, и при этом еще агрессивно как бы были настроены те же правоохранительные органы, если их можно еще так назвать, скажем. Мы видели дроби, мы видели, что людей просто тоже избивают, людей ловят, при том, что они вообще точно так же могли оказаться абсолютно случайно в том месте. Ну, это дикость, это беспредел, и мы, собственно, стараемся и боремся против. Калі з'явілася у вас вось гэта асабістая пазіцыя, асабістае меркаванне, столькі гадоў аддалі радзіме, столькі медалёў, гімн, герб, усё было цудоўна, і вось нейкая рыса прайшла і ўсё перакрэсіла. Калі гэта адбылося ўнутры у вас? Ну, подождите, давайте остановимся на том, что я соревновалась, сражалась не за власть, а за свою страну. И я готова дальше как бы за свою страну, собственно, что я и делаю. Борюсь, переживаю и надеюсь тут же остаться и жить. Поэтому говорить о том, что что-то перевернулось вот по отношению к моей стране, абсолютно нет. Я не приемлю, как и все, не приемлют насилие, я не приемлю беззаконие, я не приемлю то, что происходит. И в этом страна не виновата. Люди не виноваты. Я боролась для них. Я борюсь до сих пор для них. Ну и уж точно не для власти. Як абмяркоўвалася гэта ў сям'і? Вас падтрымалі, Яўген Цуркін быў за, супраць, як паўплывала на ваше блізкае кола? Ну, в любом случае, я решение принимала самостоятельно. Я всегда делаю так. Сначала приму решение, а потом оглашу его уже после принятия. Поэтому, ну, скажу, что в целом в моем окружении, вообще в моем окружении не было ни одного человека, который бы со мной был не согласен. Ну, и знаете, я счастлива, что вокруг меня такие люди. Вось вы стаялі каля вытокаў вольнага аб'яднання спартоўцаў. Што гэта і для чаго вы гэта робіце? Ну, во-первых, как мы уже говорили и заявляли, наша основная цель – это объединить всех спортсменов, оказать поддержку спортсменам, так как основная, не основная, в общем, все
люди, которые находятся в нашей инициативе, они все спортсмены или имеют отношение к спорту. Соответственно, основная цель – поддержать, оказать какую-то материальную поддержку с помощью спортивного фонда. Но опять-таки объявить о нашей позиции, о том, что мы спортсмены. Как я уже заявила, мы выступали для народа, для нашей страны. И мы сейчас точно так же боремся за наш народ. Мы представляем, может быть, я не знаю, большую часть, меньшую часть наших спортсменов, но я уверена, что очень многие мысленно нас поддерживают, также переживают. И мы точно так же, как и другие работники из своих сфер, хотим показать, что мы, собственно, с народом, мы хотим оказать им моральную поддержку, мы хотим максимально озвучить, ну, собственно, кто мы есть, и что мы боремся не против кого-то, мы боремся за нашу свободу, за наше право, то, что нам принадлежит по рождению. Ну і напрыканцы размовы усім задаю аднолькавае пытанне суразмоўцам сваім, што патрэбна зрабіць, каб беларуская нацыя об'ядналася? Я вам скажу, что это уже произошло на самом деле. Ну, потому что, я еще раз повторю, когда я сама участвовала на акциях, я это видела. Я никогда не видела, чтобы было любое какое-либо мероприятие, чтобы проходило настолько солидарно, настолько, как говорится, нога в ногу. То есть не надо было ничего говорить, не было никаких конфликтов между друг другом, не было каких-то конфликтов, если люди приходили с разными флагами. У каждого есть свое мнение, у каждого есть своя какая-то позиция, но люди настолько, ну, готовы были поддержать, помочь. Там кто-то приносил воду, кто-то старался, ну, как-то там девушек там вперед пропускать, чтобы они вот, ну, какого-то дискомфорта не чувствовали, учитывали, что беременные были. То есть вот такого вот вместе, вот такой, ну, я не знаю, организация, такого, да, драйва, такого вот общего чувства вот этого внутренней свободы я еще никогда не чувствовала в Беларуси. И я уже говорила о том, что я вот чувствую, что зарождается нация, она есть, она вот, как бы говорится, не было да, счастья, да несчастье помогло. Поэтому вот я считаю, что сейчас люди очень крепко держатся друг за друга, и они готовы вот бороться, ну, прям до конца. И вот это чувствуется, это мы, белорусы, это никто, это мы, белорусы. Дякую вялікі. Нагадаю, што мы размаўлялі з зоркай сусветнага плавання Александрай Герасименяй. Дмітрий Суханович, Белсат. Змагацца до конца гатовыя беларусы, сказала сапраўдная зорка сусветнага плавання, таксама сапраўдная зорка і легенда ўнутры самой Беларусі Александра Герасименя. Спадарства, да справаў нашых унутраных яшчэ вернемся, а зараз на момант зазірнем усё ж такі да міжнародных тэмаў. Вельмі важная рэч, другі дзень у Нагорным Карабаху працягваюцца баі паміж узброенымі сіламі Азербайджану і Арменіі. За абодвух бакоў ідуць паведамленні пра чалавечыя страты, у тым ліку сярод цывільнага насельніцтва, і ўзаемнае абскарджванне ў эскалацыі канфлікту. У абодвух краінах уведзенае ваеннае становішча. У Азербайджане таксама адключылі папулярныя сацыяльныя сеткі. Сітуацыю ў Нагорным Карабаху абмяркуем з доктарам Конрадам Заштаўтам, палітычным аналітыкам, адмыслоўцам менавіта ў справах Паўднёвага Каўказу. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадар доктар, ну вось гэтая Нагорна-Карабахская рэспубліка, гэта дэ-юрэ частка Азербайджану, і ў 88 годзе, калі яна была яшчэ часткай азербайджанскай ССР, яна, паколькі там пражывае большасць армянаў, можна сказаць, узбунтавалася, хацела адкалоцца ад Азербайджану, потым у выніку абвясціла сваю незалежнасць, і была вайна, і цяпер гэтая частка, яна ані частка Арменіі, яна не ўвайшла ў Арменію ніяк, але гэта проста непрызнаная самаабвешчаная краіна. Вось пытанне, а чаму менавіта вось вайна скончылася ў 94 годзе, а чаму менавіта цяпер, якія прычыны вось такой эскалацыі рэзкай? Ну да, Нагорный Карабах, он даже не признается Ереваном, то есть Арменией, пока. То есть сейчас мы слышим от премьер-министра Пашиняна, что, возможно, вот такой шаг Еревана будет, что они будут признавать республику Нагорного Карабаха как
как государство пока эта республика не признается никаким государством в мире. То, что касается, почему сейчас, я думаю, что здесь много таких обстоятельств, но в том числе я бы сказал, что фактор Турции очень важен, то есть усиливающийся фактор Турции, которая стала такой региональной державой очень сильной сейчас, у которой очень большие амбиции, которая всегда поддерживала Азербайджан, но сейчас сильнее, чем прежде. Но я бы сказал, тоже фактор России важен, но у России много проблем, и поэтому Россия не очень хочет сейчас ангажироваться в этом регионе. И это тоже удобный момент, особенно для Азербайджана, чтобы сделать такую попытку, чтобы вот этот регион, Нагорный Карабах, чтобы его вернуть под свой контроль. Сапраўды вы згадалі, што Расія стаіць у пэўным сэнсе знаходзіцца ў саюзе нават з Арменіяй, калі мы кажам пра АДКБ, там таксама ёсць, дарэчы, і Беларусь, але нягледзячы на гэта, Лукашенко прадаваў Азербайджану паланезы, тлумачыў гэта тым, што ну так, там Арменія у АДКБ з намі, але нам трэба сплочваць крэдыт Кітаю, і таму мы прадамо паланезы Азербайджану, бо яны хацелі купіць. Спадар доктар, а наколькі вось гэтае ўзбраенне, наколькі яно ўвогуле у гэтай лакальнай вайне мае вялікае значэнне? Конечно, вот это очень серьезно, вот, про который вы говорили, полонез, это как бы с российской стороны мы имеем Искандеры, которые были переданы Армении, так что как бы поэтому Азербайджан решил купить вот эти белорусские полонезы. Так что они играют, думаю, важную военную роль в этой ситуации. Вы кажаце, што Турцыя зноў-такі яна дапамагае ў пэўным сэнсе Азербайджану. Прэзідэнт Турцыі Рэджэп Таіп Эрдаган заявіў, што таксама ён падтрымлівае Азербайджан у гэтым канфлікце. Наколькі, на вашу думку, гэтае ваеннае падтрыманне, гэта дэкларацыі, ці гэта сапраўды рэальна нейкая ваенная моц, якая здольная пераламіць ход вайны? Здесь такая существительная разница между тем, что было раньше, потому что раньше всегда мы слышали со стороны Турции вот эти слова поддержки для Азербайджана, то, что Турция не признает Нагорный Карабах как республику, как отдельное государство, что Турция всегда говорила, что это часть Азербайджана, но раньше это были слова, сейчас это реальная поддержка. Здесь много причин, почему так случилось. Например, если посмотрим на внутреннюю ситуацию в Турции, сейчас несколько годов уже сложилась такая коалиция исламистов и националистов в Турции. То есть националисты, они всегда были за поддержку всех тюркских стран в мире, в том числе, прежде всего, поддержку Азербайджана. Сейчас президент Эрдоган, он хочет продолжать вот этот альянс с националистами, поэтому тоже вот эта поддержка для тюркских стран, в том числе для Азербайджана, сильнее, чем была раньше. Таксама вось узгадаў я гэты продаж паланезаў Азербайджану, і гэта быў такі, досыць у той час вялікі скандал, што як это так, Беларусь у адным ваенным блоку з Арменіяй прадае зброю краіне, якая па сутнасці вось у такім тлеючым канфлікце ўвесь час з Арменіяй знаходзіцца, Азербайджану. Вось наколькі ўвогуле як так, на вашу думку, удаецца Лукашэнку, што і з Азербайджанам добрыя адносіны трымаць, і з Арменіяй, і неяк ніхто, скандалы ёсць, яны праходзяць, и все нормально? Во-первых, я бы сказал, что это не отличается никак от политики России, потому что Россия тоже продает свои системы Азербайджану,
то есть она бесплатно вот это дает Армении, которая является членом ОДКБ, но тоже продает в то же время Азербайджану. Так что здесь политика Беларуси, она ничем не отличается от политики России. Вы заявили, что Россия теперь у такой ситуации, когда она не хочет моцно умешиваться в у конфликт, что яе не стае сілаў мала. Аднак вось пытанне, якое, я думаю, хвалюе многіх беларусаў, акрамя, канешне, таксама пытання жыццяў, але якія там увесь час там людзі паміраюць на вайне, але таксама пытанне, калі Расія будзе вымушана рэагаваць там, можа быць, ёй не хопіць сілаў, каб дапамагаць Лукашэнку ў Беларусі? Ну, да, я бы сказал, что вот этот фактор, ситуация в Беларуси, она как бы усложняет России реакцию на события на Южном Кавказе, потому что здесь надо... Здесь очень сложная ситуация. Конечно, Россия хочет как бы поддерживать этот баланс, чтобы никто не победил в этом конфликте. Да, но раз этот конфликт уже начался, вот это очень сложно, чтобы повлиять в этой ситуации. Так что я, конечно, думаю, что вот эта война, она закончится скоро, потому что это слишком большие потери и для Армении, и для Азербайджана. Но все-таки эта ситуация очень опасна. И думаю, что она может выйти из-под контроля. Ситуацыя, якая можа выйсці з-пад кантролю. Вы заявілі, што Расіі выгодна, каб канфлікт там ніяк ніколі не вырашаўся. Па сутнасці, ў савецкім часе вось гэту Нагорна-Карабахскую аўтаномную яшчэ рэспубліку уключылі ў Азербайджанскую ССР, хаця там у Нагорным Карабаху альбо ў Арцаху, як кажуць армяне, жыве большасць армянаў. То бок атрымоўваецца, Расія стварае вось такія спецыяльна пункты крызісу, каб потым не даваць гэтым краінам развівацца неяк самастойна ці неяк мець нармальныя контакты з Захадам? Ну да, это мы видим не только в случае с Нагорным Карабахом, который является таким инструментом влияния и на Армению, и Азербайджан, влияния России. Но, конечно, то же самое мы видим в других регионах. Это другие конфликты, как Абхазия, Южная Осетия в Грузии или Донбасс сейчас в Украине. Это как бы часть политики России. И это продолжается уже с 90-х. Дзякую вам шчыра, спадар Конрад, за гэтую размову. А размаўлялі, спадарства, нагадаю, з доктарам Конрадам Заштаўтам, палітычным аналітыкам, экспертам у праблемах Паўднёвага Каўказу і Сярэдняй Азіі. А тэмай размовы быў канфлікт у Нагорным Карабаху, які вось ужо ў другі дзень працягваецца, гінуць людзі. Абсалютна супярэчлівыя паведамленні з абодвух бакоў фронту, з азербайджанскага боку і з армянскага прыходзяць, узаемныя абвінавачванні. Спадарства, ўжо зараз вяртаемся да справаў непасрэдна беларускіх. Што бывае, калі чалавек на сваім працоўным месцы выконвае не свае наўпроставыя абавязкі, а займаецца чымсьці іншым? Як гэта назваць? Вось, напрыклад, галоўны лекар 5-й бальніцы Менску Назарчук Михаил Фёдорович. Няўжо у вашыя абавязкі ўваходзіць ператрусы ў палатах з мэтаю знайсці нацыянальную сімволіку ў асабістых рэчах працаўнікоў? Вашая грубасць і хамства пры гэтым гэта таксама частка ваших абавязкаў? Верхнюю. Не надо все вытаскивать, верхнюю покажите, что там. А то нехорошо по чужим вещам лазить. Нехорошо вывешивать то, что не положено. Вот это нехорошо. А что не положено? Вам объяснить? Да, объясните мне, пожалуйста. Государственный флаг какой у нас? Так я не государственный, это не запрещенная символика. Кто вам сказал? Законодательством данная символика не запрещена. Права будешь качать дома и вешать на балконе у себя. Более того, данная символика включена у нас в список государственный. Это не запрещенная символика. Чей это флаг? Это флаг. В смысле, вы имеете в виду, кому принадлежит то, что вы достали из шкафа? Да. Но это не мое. Тогда сиди и молчи. Когда тебя коснется, тогда будешь отвечать на вопросы. Договорились?
Нет, я буду говорить тогда, когда я посчитаю это нужным. Что вы говорите? Да. Как фамилия? Сяхович. Сякович. Понятно. Да. Сякович. Что ты здесь развел? Или хотите, чтобы КГБ с вами побеседовало? Я не хотел. А? Там по-другому разговаривают. Гаспадарства, вельмі важна, каб усе вось такія моманты сапраўды фіксаваць, па магчымасці здымаць на відэа, дасылаць у незалежныя медыі, тэлеграм-каналы нашыя, таксама тэлеграм-канал Белсату ёсць, каб вось усе гэтыя асобы яны не пачуваліся так вось зусім беспакаранымі, каб яны ведалі, што пра ўсё іхняе беззаконне будзе чуць львіная доля краіны, таксама, я думаю, іхныя знаёмыя, якія могуць з імі паразмаўляць, пытацца, вось навошта вы так себе паводзіце. Гаспадарства, па 3 гады калоніі агульнага рэжыму нібыта за супраціў міліцыянту, звязаны з ужываннем гвалту. У Маладэчня пракурор запатрабаваў ад суда пакараць 2 мясцовых жыхароў Паўла Пяскова і Уладзіслава Еўсцігнеева, на якіх амапавец настаўляў пісталет. Гаворка пра інцыдэнт, які адбыўся ў Маладэчні яшчэ 19 чэрвеня. Падчас акцыі салідарнасці маладэчанцы адбілі ў сілавікоў аднаго з затрыманых. Відэа патасоўкі, якое зафіксавала, як у нейкі момант адзін з амапаўцаў дастаў пісталет, атрымала шырокі розгалас. Абвяшчэнне выраку для Пяскова і Еўсцігнеева, абвінавачаных у гвалтоўным супраціве міліцыянтам, суддзя Вікторыя Паляшчук прызначыла ўжо на заўтра. Прадпрыемства, якое ў жніўні было флагманам пратэстаў, на горадня Азот каля 70 чалавек напісалі калектыўную заяву на звальненне, але кіраўніцтва падпісваць такую заяву не хоча, так як у выпадку нявыхаду на працу гэтых спецыялістаў праца на заводзе спыніцца як мінімум на год. Што адбываецца на завозе, ўжо зараз абмяркуем з кіраўніком стачкаму на прадпрыемстве, спадаром Юрыем Рававым. Спадар Юрый, добрый вечар. Добрый вечар, Вітас. Спадар Юрый, ну вось размаўлялі мы раней таксама пра сітуацыю на горадня Азот з вами. Вось пытанне, вось гэтыя 70 чалавек, якія падалі заяву аб звальненні, што іх да гэтага прымусіла? К этому их привело давление со стороны администрации, которое они начали оказывать на людей, которые там работают. Зам генерального директора по идеологии Барсук Рамуальд Викторович начал собирать такие свои негласные дела на людей, которые имеют какую-то позицию, высказывались на собраниях и, так сказать, неугодны руководству. Помимо этого, их коллегу Игоря Рубцевича задержали в очередной раз и дали ему 5 суток. Сегодня Игорь должен выйти на свободу. Я хотел ему передать большой привет, держись. Помимо этого идет большое давление на их начальника цеха. Не знаю, чем он им не угодил руководству. Наверное, просто не хочет помогать репрессировать людей, которые имеют какую-то позицию. Замечательный человек, вокруг которого построился самый дружный и сплоченный коллектив на Гродно Азот. Азотовцы знают, что с аммиаков сейчас можно брать пример, как они один за одного. В частности, 3-й аммиак показывает силу. И что примечательно, аммиаки — это сердца завода. Без работы этих цехов стоит весь основной завод, так как они выдают ту продукцию и полупродукты, которые необходимы для всех других производств. Таким образом, коллеги решили защищать себя и своих друзей, коллег, потому что другого выхода нет. А кто пойдет работать? Идеологи? Этих людей учить очень долго. Они высококлассные специалисты. Ну вось па ўсёй Беларусі, уласна, улады спрабуюць прадэманстраваць, што вось нібыта сітуацыя ўсё яшчэ пад іхным кантролем, што яны могуць усіх там пазвальняць, пагражаюць звальненнямі за выказванне пазіцыяў, за страйкі і гэтак далей. А тут бачым сітуацыю, што 70 чалавек падало рапарт па сутнасці на звальненне і яго не могуць задаволіць. Дык чаму так? Все дело в том, что идеологи и КГБшники, которые возглавляют корпоративные газеты, в частности наш гродненский химик, конечно, они не сведущие никоим образом в химической технологии и
Они только умеют сигаретки класть на карбамид, который уже инцидент недавно вскрылся 4-й раз за короткий промежуток времени. На Весовой нашли 50 тысяч пачек сигарет. Следователи решили не возбуждать уголовное дело, так как не нашли состава преступления. Ну, конечно, без сил администрации такие вещи сделать нельзя. И вот чем эти люди занимаются. Ищут, да, стяги неугодных, а помимо этого думают, как отправить сигареток в Литву. То бок па сутнасці гэтых 70 чалавек немагчыма замяніць, а нельга вось як зрабілі на БТ, завезлі ўвогуле з Расіі журналістаў штрейкберхераў. Что касается российских специалистов, да, есть специалисты, которые, наверное, за какие-то большие деньги взяли бы и приехали в Гродно и начали работать, но суть в том, что специфика даже на одинаковых производствах, она очень разнится. И этим людям, пока они выучат все нюансики, пока они поймут, что там делать, они затратят на это столько же времени, сколько придется обучать новых специалистов. Ну, вось гэты момант, які акурат паказвае, наколькі ўсё ж такі ёсць сіла ў беларускіх рабочых, і менавіта, што сіла па баку нашым сумленных людзей, галоўнае не баяцца адстойваць сваю пазіцыю. Таксама вось у апошнія тыдні мы бачылі розныя паведамленні з Гродна-Азот, ну, трошкі супярэчлівага характару, што вось, напрыклад, там быў выбух, альбо там нейкая паломка, яшчэ нешта было. Гэта сапраўды нейкія звычайныя рэчы для прадпрыемства, ці гэта ўсё ж такі не выпадковасць? Бывают и такие случаи, но случайностей было слишком много в один день, когда люди получили 13-ю зарплату. Людей хотели задобрить, хотели их смягчить, но почему-то сразу в ряду цехов, и самый крупный инцидент был в Аммиаке-3, который привел к остановке на долгий промежуток времени. Такая случайность в один день сразу на 3 цехах. А потом через промежуток еще в несколько дней, еще остановка на 8 часов. Ну, можно верить, конечно, в случайности, но люди и вправду просто не хотят кормить режим, потому что понимают, что это валютная выручка для Лукашенко и его цепного ОМОНа. Вось бачым гэтыя кадры на экране, гэта акурат рабочая Гродна-Азот маршыруюць, гэта кадры яшчэ са жніўня, калі менавіта Гродна-Азот было адным з першых прадпрыемстваў такіх, якое выйшла смела на вуліцы, і тады ўся краіна глядзела на Гродна-Азот як на сапраўдны прыклад. Аднак вось цяпер мы не бачым людзей у рабочых формах, которые вось так бы тысячамі маршыравалі на гарадзенскіх вуліцах. Вось на вашу думку, гаспадар Юрый, што трэба зрабіць, каб рабочыя зноў пачуваліся не прыгнечанымі, а пачувалі за собой силу? Люди должны чувствовать поддержку друг от друга не только в плане материальную, когда они чувствуют беду, как помогали заводчане моей жене, когда мне пришлось выехать, а для того, чтобы они знали, что вы не будете брошены ни в коем случае, что вы коллектив и вы между собой. Люди находятся на большой территории, много кто был друг с другом не знаком. И просто людям надо общаться, и надо немножко времени, процессы идут. Памятаем акурат, што ў жніўні, калі Гродна-Азот і іншыя прадпрыемствы выходзілі на плошчу ў горадні цэнтральную, нават мясцовыя ўлады ішлі на саступкі, па-першае, там выбачаліся за затрыманні, паказвалі ў жывым эфіры ў мясцовым тэлеканале мітынгі, абяцалі таксама мноства іншых рэчаў. І менавіта тады, вось, калі была такая моцная кансалідаваная рэакцыя рабочых, спыніўся ў краіне гвалт, перасталі затрымоўваць людзей на вуліцах, і здавалася, вось недзе так каля тыдня здавалася, што ўжо цалкам усё, гэтыя амонаўцы больш ніколі і не з'явяцца на вуліцах беларускіх гарадоў. Аднак вось цяпер мы зноў бачым гвалт, зноў бачым рэпрэсіі, зноў абсалютна дзікія кадры, проста іначай гэта не назваць, з вуліцаў нашых улюбёных гарадоў. Аднак усё ж такі няма гэтай рэакцыі працоўных. А што яе, на вашу думку, яшчэ можа справакаваць? На самом деле, я очень хотел бы, чтобы коллектив Гродно-Азот поддержал цех Аммиака в его позиции, потому что сейчас на них будет оказываться еще большее давление за то, что они такие непокладистые ребята, и в случае чего они поддержали их решение таким же образом. И, конечно, придется 30 дней наверняка людям терпеть, потому что будут всякие попытки угладить ситуацию, может еще зарплату поднять азотовцам,
потому что уже такой момент был, там где-то около 10% прибавка к зарплате пришла. И вот что если люди выдержат эти 30 дней этого давления, игру в хороших, плохих полицейских со стороны рабочих, и если коллектив поддержит аммиаки, вот этот вот пример солидарности, аммиаки, если они пойдут по их примеру, то все может случиться гораздо быстрее, чем хотелось бы. Вось, апелюючы зноў-такі да тых тысячаў рабочых на гарадзенскіх вуліцах, вось яны тады выходзілі, а ці яны захавалі умоўна, скажам, нейкую структуру. Калі нават не прафсаюз, то можа быць нейкія агульныя такія, не ведаю, там чаты, дзе яны абмяркоўваюць вось гэтую палітычную сітуацыю і дзе ўсё ж такі, можа быць, вось людзі зараз трошкі так, скажам так, пайшлі на такі маленькі палітычны адпачынак, але ўсё ж такі назіраюць за сітуацыяй і ўсё ж змогуць выступіць зноў адзіным фронтам. Конечно, наблюдают, обсуждают в чатах азотовских. Есть один такой супер закрытый чат, куда люди просто так не попадут, которые захотят посмотреть на 350 человек. Ну, есть большой чат, который вы можете читать, какие-то общие новости, обсуждения на 1200 человек. Это чат Гродно Азот в Телеграме. И, ну, конечно, в закрытом чате звучат очень интересные предложения, очень интересные слова. И, ну, хотелось бы, чтобы эта консолидация в итоге получилась, потому что, Витов, вы должны понимать, что наше общество столько лет было разделено, и существовали только какие-то формальные общественные объединения, типа Белой Руси, БРСМов, а сейчас людям надо все это взять и построить по-настоящему, без каких-то наносов вот этого провластного. Людям надо самим общаться и объединяться друг с другом. К сожалению, это не такой быстрый процесс в таких условиях, как есть сейчас, под давлением. Але ўсё ж такі, можа быць, таксама можна неяк прапанаваць і рабочым з іншых прадпрыемстваў падзяліцца сваімі нейкімі ідэямі, неяк вось старацца далей кансалідавацца, каб вось гэтыя тысячы людзей рабочых на вуліцах, каб гэта ўсё не было проста такой паштоўкай з минулага, а ўсё ж такі, каб гэта было такое жывое грамадства, аб'яднанае мэтамі. Да, конечно, я общаюсь с представителями других предприятий, и я примерно в курсе, как идут дела на МТЗ, на Белшине, на МЗКТ, на МАЗе. Я понимаю, что там происходят какие-то вещи похожие на наши, и тоже строятся горизонтальные связи. Но опять-таки, к сожалению, это, как всегда, время. Нам, как обычно, это надо было вчера, но приходится догонять, и самое, что вот в этом плохое, что каждый день это какое-то давление, какое-то насилие со стороны людей. Это еще один день политзаключенным, и хочется гнать и гнать вперед быстрее людей, но все должно случаться все равно органично. Главное, что процесс запущен, Витов. Але ўсё ж такі агонь не пагас, можа быць, ён трошки так тлее, але маем і рабочых на горадні Азот, і маем таксама на Беларусь-Каліі, якія прыкоўвалі сябе ў шахтах. Дзякуем вялікі, Юры Рававы, кіраўнік стачкам у горадні Азот, спадарства наперадзе, аб'ектыў, галоўнае выданне навінаў Беларусі. Я ж, Вітаў Ціўчык, з вами ўжо развітваюся, побачымся ў наступных эфірах. У нас есть Координационный совет, который готов вести диалог. Представители других государств готовы вести диалог о мирном сложении полномочий с Александром Григорьевичем, но он почему-то считает, что выше этого, к сожалению. Я не буду платить этот штраф. Зачем? Я буду кормить людей, которые избивают мирных граждан. Только вперед. Какие еще мысли? Мысли, что мы победим. Других мыслей нету просто. Я очень рада, что у нас консолидировался народ. Что вот такая огромная масса людей за свободу, за демократию. И я хочу, чтобы мои дети, мои внуки жили в свободном
Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик на Белсаті «Об'єктив», бо прийшов час новинаў. І сёння, 28 верасня, у Сусветны дзень навінаў, арганізацыі і аб'яднанні па ўсім свеце звяртаюць увагу на крытычную ролю журналістаў у фармаванні праўдзівых і пэўных навінаў, каб дапамагчы людзям арыентавацца ў зменлівым свеце і зрабіць яго лепшым. Што ж, такая місія Белсату. Пачынаем. Азотовцы страйкуют и звольняются. Они пишут заявление на увольнение, технологический персонал, который невозможно обучить в количестве около 100 штук. И таким образом руководству в течение 30 дней придется останавливать это предприятие. Суды супраць журналістаў. Насамрэч я працаваў. Мы спрабавалі данесці да людзей праўду пра тое, што адбываецца ў нашым горадзе. І пратэсты студэнтаў. Што адбываецца ў Карабаху? Нягледзячы на тое, што Беларусь з'яўляецца, як і Арменія, чальцом АДКБ, я цалкам выключаю магчымасць таго, што Беларусь нейкім чынам будзе ўмешвацца ў гэты канфлікт. Ці паедуць беларусы ваяваць на Каўказ? Працаўнікі горадня Азоту ладзяць італьянскую забастоўку. Працуюць толькі паводле нормаў і правілаў. Ды масава звальняюцца. Такім чынам хімікі прымушаюць кіраўніцтва заводу і кіраўніцтва дзяржавы да выканання іх патрабаванняў, якіх распавядзе Вольга Старасціна. Горадня Азот – гігант айчыннай нафтахімічнай галіны. Сэрца ж гэтага волата – 3 і 4 цэхі. Але ў гэтыя хвіліны сэрца прадпрыемства падобна перастае біцца, што пагражае спыненню ўсёй вытворчасці. Паводле лідара стачкаму прычына – пратэст працаўнікоў, які выражаецца ў розных формах. В 4 цехе ведется ремонт, он остановлен для ремонта. Люди выполняют все согласно инструкциям, медленно, сроки срываются, не успевают отремонтировать, что повлечет большие убытки для завода. Працаўнікі 3-го цеху пратэстуюць по-іншаму. Они пишут заявление на увольнение, технологический персонал, который невозможно обучить, и они массово их подадут в количестве около 100 штук. И таким образом руководству в течение 30 дней придется останавливать это предприятие. Заводчане таким чынам пратэстуюць супраць затрыманняў іхных калегаў падчас вулічных акцыяў пратэсту, ды супраць наяўнага на прадпрыемстве ціску і рэпрэсію іншадумцаў. Як нам паведамілі працаўнікі, сёння кожная змена 3-го цеху, сыходзячы з працы, пакідае заяву аб звальненні. Калі такая колькасць рабочых звольніцца, прадпрыемства можа спыніцца ажно на год. А гэта значыць спыніцца і паступленне ў дзяржбюджэт валюты ад продажу прадукцыі горадня Азоту. Гэта цудоўна разумее кіраўніцтва заводу. Пра яго рэакцыю на імавернае масавае звальненне працаўнікоў распавядзем заўтра. Вольга Старасціна, Белсат. Рэферэндуму ў справе акумулятарнага заводу пад Берасцем не адбудзецца. Старшыня берасцейскага аблвыканкаму адмяніў сваё рашэнне аб прыпыненні будаўніцтва заводу iPower. Будаўніцтва, якое мела грубыя парушэнні ад планавання да пусканаладкавых працаў. Анатоль Ліс задаволіў просьбу кіраўніцтва акумулятарнага альянсу. Дырэктар заводу свінцова-кіслотных акумулятараў кажа, што прадпрыемства атрымала станоўчыя высновы экалагічнай ды будаўнічай экспертызаў, а таксама дазвол на выкіды. Глава государства поклялся детьми, что он занимает нейтральную позицию в данном вопросе. iPower, со слов президента, это бандюки и варьё, которое обмануло губернатора. Соответственно, ни о каких пусконаладочных работах и отмене решения речи быть не может до проведения референдума. Мясцовы рэферэндум пра запуск завода берасцейцам абяцаў Александр Лукашенко, калі прыязджаў залагоджваць пратэсты і праводзіць выбарчую кампанію. На сустрэчы з актывістамі ён даваў асабістыя гарантыі, што рэферэндум пройдзе пасля выбараў і збору ўраджаю. А ўжо 21 верасня абласныя ўлады паведамілі, што рэферэндуму не будзе. Цяпер рабочыя могуць распачаць будаўніча-мантажныя і пусканаладачныя працы на акумулятарным заводзе. Але, як паведамілі ў прэс-службе кампаніі, пра запуск вытворчасці пакуль гаворкі не вядзецца. Берасцейцы мірным шляхам змагаюцца супраць заводу iPower больш за 2 гады.
Суд Першамайскага району Віцебску попросіў прабачэння перад журналістам нашага каналу Змітром Казакевічам і скасаваў адміністратыўную справу аб удзеле ў масавым мерапрыемстве. А вось у Менску рэдактара нашай Нівы Ягора Марціновіча пакаралі за ўдзел у акцыі, на якой ён выконваў свае прафесійныя абавязкі журналіста. Анастасія Русецкая распавядзе падрабязнасці. Штраф 405 рублёў. Такую пастанову суд Заводскага району Менску вынес галоўнаму рэдактару нашай Нівы Ягору Марціновічу. Суддзя Алена Някрасава прызнала, што ён удзельнічаў у несанкцыянаваным мітынгу ў ноч на 11 жніўня. Марціновіч сцвярджае, што працаваў як журналіст і быў затрыманы сілавікамі, якія спынілі ягоную машыну. Штраф – гэта нешта прамежкавае. Это все одно пакаранне, незаконнае пакаранне, але, конечно, гэта лепш, чым знаходжанне на сутках. Натуральна, мы будзем яго абскарджваць. Натуральна, свабода слова павінна заставацца ў прыярытэце. На мінулым тыдні Ягор Марціновіч правёў у ізалятары на Акрэсціна 3 дні за нібыта паклёп у дачыненні намесніка міністра ўнутраных справаў Александра Борсукова. Цяпер журналіст у статусе падазраванага ў гэтай крымінальнай справе. Мы будзем працаваць яшчэ больш аддана, яшчэ больш з запалам, таму што кожны журналіст разумее, што зараз ад яго вельмі многае залежыць. Зараз мы ў той сітуацыі, калі журналісты сапраўды патрэбныя нашаму грамадству. І чым больш катаванняў, чым больш адсутнасці прававых механізмаў мы назіраем, тым лепш мы працуем. А ў Першамайскім судзе Віцебску справу ў дачыненні нашага калегі Змітра Казакевіча скасавалі праз недаказанасць віны. Суддзя Вераніка Барысава ад імя суда папрасіла ў журналіста прабачэння. Насамрэч я працаваў, мы спрабавалі данесці да людзей праўду пра тое, што адбываецца ў нашым горадзе пасля так званых прэзідэнцкіх выбарах 9 жніўня. Мы здымалі, глядзелі, напітваліся ўражаннямі, каб потым перадаць людзям. 9 жніўня Змітра Казакевіча затрымалі ды арыштавалі на 10 сотняў за ўдзел у масавай акцыі. 5 дзён журналіста пратрымалі ў віцебскім ізалятары. Зміцер збіраецца дамагацца матэрыяльнай і маральнай кампенсацыі за незаконнае зняволенне. Анастасія Русецкая, Белсат. Адміністратыўныя суды ў розных гарадах Беларусі не спраўляюцца нават у экспрэс-рэжыме разгляду справаў. Вельмі шмат затрыманых на мірных акцыях пратэсту, але прытым недастаткова суддзяў ахвотных гэтыя справы разглядаць. Сёння ў Менску судзілі пераважна ўдзельнікаў суботняга жаночага маршу. Пастановы розныя ад 10 да 15 дзён арышту або штрафы розных памераў. Удзельнікі пратэстаў заклікаюць не спяшацца аплочваць гэтыя штрафы, каб не фінансаваць карную сістэму. Хрысціна Чарняўская. 50-й дзень пратэстаў традыцыйна скончыўся сотнямі затрыманняў. І сёння зноў мы працуем са сваякамі ды сябрамі мірных пратэстоўцаў і журналістаў. Людзі чакаюць судовых пастановаў сваім блізкім. Падчас апошняга жаночага маршу ў Менску затрымалі 2 журналістак-фрылансерак Марыю Грыц і Алену Доўнар. Пасля русаў Заводскага і Кастрычніцкага раёнаў іх накіравалі ў ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна. Сёння суд Заводскага раёну аштрафаваў Марыю на 540 рублёў за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве. Справу ж супраць Алены Доўнар так і не разглядалі. У незалежнасці ад таго, прафесійны ці непрафесійны, просто такое, што затрымліваюць у нашай краіне за тое, што ты на мірным пратэсце, на мірнай акцыі, тое, што табе дазваляецца Канстытуцыяй робіш, гэта насамрэч дужа, я б сказаў, дзіка і непрыемна. У той жа дзень затрымалі Юлію Міронаву і Марыю Пархімчык, якія не былі ў калоне ўдзельніц маршу. У выніку суд Першамайскага раёну аштрафаваў Юлю на 675 рублёў. Дзяўчына лічыць, што ёй пашанцавала абысціся штрафам, бо мае непаўнагадовае дзіця. Я не люблю говорить там, что было прекрасно и вежливо, но обычно было нормально. Не обзывались там, ничего не... Постоянно пытались проводить какую-то политинформацию, то есть спрашивать, что вам не нравилось, что вам не нравится. Вот сидите здесь, потому что нечего выходить, то есть, такое. А там никаких таких уже, чтобы нас как-то мотали. Нічого такого не было. А Марыю Пархімчык арыштавалі на 13 сотняў. Не пашчасціла і некаторым іншым затрыманым удзельніцам суботняй акцыі. Нягледзячы на несупадзенне ў пратаколах і адсутнасць на працэсах сведкаў, яны атрымалі адміністрацыйныя арышты. Абставіны нашы, сённяшняя наша ўлада робяць усё для таго, каб запужаць людзей, каб запужаць нашу моладзь і гэтых маладзёнаў і іх бацькоў. Я горда тем, что у моей дочери была
четко выраженная гражданская позиция. Она ее четко озвучила. Я бы так не смогла, даже в силу своего возраста. Ну, по-видимому, за это и тоже влепили 14 суток. Учора на маршы з нагоды народнай інаўгурацыі Святланы Ціханаўскай затрымалі абазначанага валанцёра Чырвонага крыжа Змітра Шкірдзюка. Ён перастаў выходзіць на сувязь з калегамі, калі быў ва Ўручы, куды скіравалася калона пратэстоўцаў. Увечары сваякі да калегі знайшлі яго ў Кастрычніцкім РУУСе, адкуль мужчыну перавезлі ў цэнтр изоляции правопарушальников. Меня больше всего это, конечно, скажу честно, возмущает, потому что когда человек, волонтер Красного Креста просто так не выходит. То есть обязательно подаются списки, как я знаю, людей, потому что люди должны знать, то есть, что Красный Крест, они приходят помогать, они же работают со всеми людьми, они никогда не выбирают, кому оказывать помощь. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», агулам за мінулыя выходныя па ўсёй краіне затрымалі 529 асобаў. Многія чакаюць судоў за кратамі. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Шановне гаспадарства, як стала вядома ў гэтыя хвіліны, наша калега Марыя Грыц застаецца пакуль за кратамі ў ізалятары на Акрэсціна. Супраць яе склалі новы пратакол і яе зноўку затрымалі, прынамсі, да заўтрашняга суда. У Марыі дачка, якой 1,5 гады, а значыць, паводле закону, яе Марыю не могуць арыштоўваць паводле адміністратыўных справаў. Але суд знайшоў такі спосаб затрымаць нашу калегу за кратамі. Ідзем далей, перанесемся ў замежжа. Хаця канфлікт у Нагорным Карабаху не так і далёка ад Менску, як можа падавацца. Армянскія афіцыйныя асобы заяўляюць, што Турцыя перакідвае баевікоў з паўночнай Сірыі свайму саюзніку Азербайджану. Гэтую інфармацыю журналістам агенцтва Reuters пацвердзілі сірыйскія паўстанцы на ўмовах ананімнасці. Ці будуць расейцы афіцыйна ваяваць за Карабах і ці не ўцягнуць нас, беларусаў, у гэты канфлікт, высвятляў Александр Попко. Турция готовая покласти конец карабахскому конфликту и подтримать Азербайджан любыми сродками, заявил президент Турции. Регион зноў стане мирным и спокойным пасля вызвалення усіх азербайджанскіх тэрыторыяў, захопленых Арменіяй. Усе іншыя захады і прапановы будуць не проста несправядлівымі, яны будуць патаканнем Арменіі. Бои з удзелам танкаў і артылерыі ідуць у Нагорным Карабаху ўжо 2 дні. Армения объявила военное становішча. У армію прызываюць мужчынаў ва ўзросце ад 18 до 55 гадоў. Военное становішча ўвёў і Азербайджан. Еўрапейскі звяз традыцыйна занепакоены. Эскалацыя ў Нагорным Карабаху несе сур'ёзныя наступствы для стабільнасці ўсяго рэгіёну. Таму Еўразвяз заклікае абодва бакі ўстрымацца ад гвалту. Не абвастраць сітуацыю Баку і Ереван заклікае і Москва. Разам з Арменіяй і нашай краінай Расія уваходзіць у военный союз, арганізацыю дамовы аб калектыўнай бяспецы. Ці падтрымае Кремль адкрыта свайго хаўрусніка, як гэта зрабіла Турцыя. Арменія ўваходзіць у ОДКБ, аднак тэрыторыя гэтай дзяржавы не была атакаваная. Вайна ідзе паміж сіламі непрызнанай Нагорна-Карабахскай рэспублікі і Азербайджану. Ереван, які падтрымлівае непрызнаную рэспубліку, дапамогі ў АДКБ прасіць пакуль не збіраецца. Чальцом арганізацыі ёсць і Менск, аднак яго інтарэсы ляжаць на іншым баку. У Азербайджану ён купляе нафту, а прадае яму зброю, перадусім сродкі радыёэлектроннай барацьбы і рэактыўнай сістэмы Паланез. Ці перарве вайна ў Карабаху супрацу Лукашэнкі і Аліева? Я не думаю, што гэтыя адносіны між двумя лідарамі краін, яны будуць прынесены ў ахвяру нейкаму там канфлікту, якую прымае ўдзел чалец гэтай арганізацыі, аморфная арганізацыя ДКБ. Канфлікт у Карабаху, насельнай армянамі аўтаноміі на тэрыторыі савецкага Азербайджану, распачаўся больш за 30 гадоў таму. У кровапралітнай вайне, якая доўжылася з 90 па 94 год, перамаглі армяне. Карабахские армяне обвестили незалежность от Баку, при падтрыманні Еревану узяли под контроль аўтаномію и заняли 7 прилеглых районов, раней населенных пераважна азербайджанцамі. Урэгуляваннем гэтага няпростага канфлікту паміж Ереваном, Степанакертом и Баку от 1992 года займаецца Менская перамоўная група АБСЕ. Беларусь адна з 11 удзельнікаў гэтай перамоўнай групы. 28 гадоў яе працы да трывалага міру не прывялі. Карабахскі канфлікт, як некалі канфлікт у Донбасе, Менск выкарыстае, каб выйсці з міжнароднай ізаляцыі, мяркуе палітолог Вольга Харламова. МЗС зробіць все магчымае, каб максімальна паўдзельнічаць і рэанімаваць ОБСЕ, Мінскую групу ў рамках ОБСЕ.
Таму што гэта сапраўды для беларускай дыпламатыі вельмі рэдкі шанец паспрабаваць рэабілітавацца. Новы канфлікт дае шанец рэжыму Александра Лукашэнкі пазбегчы вострай міжнароднай крытыкі, мяркуе Вольга Харламова. Грукат гарматаў у Нагорным Карабаху на некаторы час можа адцягнуць увагу захаду ад Менску. Александр Попко, Белсат. Доўгія гады ва ўкраіне самым папулярным палітыкам быў Александр Лукашенко. Кіраўніка Беларусі падтрымлівалі 2/3 украінцаў. Аднак падзеі апошніх месяцаў абрынулі імідж Лукашэнкі як гаспадарлівага кіраўніка і паказалі сутнасць выбудаванай ім, міліцэйскай сістэмы. Людмила заўсёды з захапленнем глядзела ў бок Беларусі. Там бацька, парадак і якасныя прадукты. У людей постоянная работа, постоянный заработок, постоянно, потому что работают все предприятия, в том числе вот этот ваш знаменитый БелАЗ. Вот, и пенсии выплачивают. Город, ну, вообще все города очень чистые, ни одной никогда ни бумажки найдешь, ни спичечки, ничего. Все хвалили. В магазинах полно продуктов, то есть люди не голодают, цены нормальные. І таких, як Людмила, ва ўкраіне шмат. Тут Александр Лукашенко доўгія гады заставаўся самым папулярным замежным палітыкам. Аднак апошнія падзеі змянілі ўсталяваную тэндэнцыю. Калі яшчэ летась у лістападзе кіраўніка Беларусі падтрымлівалі 66% украінцаў, то сёння ўжо ў статусе самаабвешчанага толькі 30%. Лукашенко, это сильная рука, а Б, это вот образ, который создан вокруг исключительно персоны. То есть персона, то есть, ну, у нас это же да, русское мороженое, качество, порядок, дороги, вот это вот все эфемерное, которое нам ретранслировалось от Лукашенко, вот это создало в головах людей вот оценку того, что оно вот так вот. И вот эти два критерия. Сейчас добавился к этим критериям третий. И третье – это вот дикое поле, которое альтернативно против него, протест стихийный относительно, да, который вот долгое время не сдается. И вот цифры поменяли. Таксама сацыёлагі ўсталявалі сувязь паміж сімпатыяй да постаці Лукашэнкі ды палітычнымі перавагамі ўнутры ўкраіны. Аказалася, электарат мясцовай прарасійскай партыі пераважна падтрымлівае дыктатара. Свою информацию они получали из стандартных нарративов, что кто-то готовит там цветную революцию в Беларуси. Но когда цветная революция, они всегда же, конечно же, за стабильный государственный строй. Сярод выбарнікаў Зяленскага тых, хто вагаецца, больш. Толькі 28% на баку Лукашэнкі. Да падзеяў гэтага лета Людмила заўсёды была на баку самазванага прэзідэнта, але цяпер сваё стаўленне да яго змяніла. Ну, раз народ идет на такие жертвы, что его сбивают, и бьют, и пытают, и бросают в тюрьмы, значит, что-то не все было хорошо, как нам со стороны казалось. А вось электарат Парашэнкі, 5-го прэзідэнта Украіны, зусім не падтрымлівае дзеянняў Лукашэнкі. Толькі 4% выступают на ягоным баку. Валянцін свою позицию тлумачыць так. Просто поражает тупая власть, я так ее назову, которая в лице Лукашенко, которая держится за свое кресло вопреки желанию воли людей, населения Беларуси. И, конечно же, вдохновляет и вызывает уважение, мужество людей, которые выходят на эти протесты, несмотря на репрессии, которые проти них используюцца. Падзяліліся меркаванні і геаграфічна. За пратэстоўцаў выступае захад і цэнтр Украіны. Поўдзень і ўсход падтрымліваюць Лукашэнку. Олег Рашатняк, Анастасія Русецкая, Белсат. Вяртаемся ў Беларусь, а дакладней у Менскі двор на вуліцы Чарвякова, які стаў сусветна знакамітым сімвалам трываласці беларускага мірнага пратэсту. Двор пераменаў зрабіўся прыкладам для іншых сталічных раёнаў не толькі як творчая і культурная пляцоўка, але і як сістэма суседскай самаарганізацыі. І ў сталіцы, і ў гарадах і вёсках людзі ствараюць мясцовыя супольнасці без удзелу дзяржавы. Атрымліваецца больш эфектыўна. Галіна Абакунчык. Дзіцячыя гульні, спартовыя спаборніцтвы, канцэрты, частункі. Толькі частка таго, што можна пабачыць на святах, якія сёння адбываюцца ў многіх гарадскіх дварах. Так заўзелі за сваіх мужоў і татаў, якія змагаліся за першынство ў футбольным паядынку сем'і Менскага мікрараёну Михалова. Очень хорошая футбольная игра была. Район один играл, Михалова, и с Гурского новый квартал играл. Собрались в мессенджере, списали, что вот будем играть. Начали много разных мероприятий. Футбольная игра, что-то еще, концерт будет еще.
Ребята, конечно, вышли. Толькі ў Менску цяпер каля 500 дваровых супольнасцяў, якія склаліся з дапамогай перадусім тэлеграм-чатаў, а ўсе разам паўсталі ў выніку палітычных падзеяў у краіне. Тут сами люди приходят, сами знают, что вот как на марши ходят, что и задержат, и получат, и штрафы, и аресты, а все равно идут. Это единение людей. Я очень рад, что происходит в нашей стране сейчас, когда люди поддерживают друг друга. Люди делают все возможное, чтобы как-то объединиться. Мы почувствовали, что мы нация. Я очень рад, я очень горд за это. Развіццю дваровых супольнасцяў паспрыяла самая вядомая з іх двор перамен з муралам дыджэяў Кірылы Галаванова і Владзіслава Сакалоўскага, якія на праўладнай акцыі ўключылі песню «Цоя перамен». Гэтае месца стала не толькі культурнаю пляцоўкаю, але і тэрыторыяй змагання за палітычныя правы. Гэткі прыклад натхніў таксама многіх іншых. Раньше этот двор был в виде шахматной доски. Шахматные такие фигурки стояли, конники, слоники, королевы, короли. Ну, как видите, их нету. Ну, полигон, самый настоящий полигон, это не двор, здесь надо что-то делать. А люди молодцы, они показывают, что надо дружить, надо общаться. Надо так везде. Абуджэнне палітычнага жыцця пацягнула за сабой актывізацыю народнай ініцыятывы і творчасці. Адмыслоўцы называюць гэта новай нефармальнай культурай самавызначэння. Гэта ўсе графіці, гэта ўсе налепачкі, гэта ўсе выявы і слоганы. Тое, што мы бачым на мітынгах, калі народ выходзіць кожны са сваім транспарантикам, хай сабе напісана мягегла, але ад душы, як кажуць, гэта і ёсць вельмі цікавая штука. Гэта, так бы мовіць, нулевы ўзровень новай стылістыкі новай нацыі. Адмыслоўцы заяўляюць, што адметнасць новай культуры яе выразна нацыянальны характар. Галіна Абакончык, Белсад. Гэта ўсё ў аб'ектыве, але наперадзе размова Калінкінай. Перадусім для тых, хто страціў аптымізм і веру ў моц мірных народных пратэстаў. Ці выстаіць дыктатар супраць плыні гісторыі, даведаемся праз момант. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы заўтра. Пратэсты ў Беларусі трываюць амаль 2 месяцы, а на мінулым тыдні адбылася таемная інаўгурацыя Лукашэнкі. Ці паўплывае гэты факт на перамены? Неизбранного президента инаугурация ничего не меняет. Король голы, и это уже видово.